Ці можаце вы ўзгадаць, пра каго з беларускіх дзеячоў вам распавядалі ў дзяцінстве? Хто гэта быў? Францыск Скарына, Ефрасіня Полацкая, вялікі князь Вітаўт, можа, Кастусь Каліноўскі. Памятаеце? Я, напрыклад, памятаю. Для мяне гэта Сяргей Восіпавіч Прытыцкі. Пра яго распавядалі ў маёй сям'і. Паводле сямейнай легенды, Сяргея Восіпавіча у сябе ў яме хаваў мой прадзед Уладзімір, калі Сяргей Восіпавіч хаваўся ад польскай паліцыі. На той час ён дзейнічаў у Слонімскім павеце, які ўваходзіў у склад польскай дзяржавы і актыўна працаваў сярод беларускіх сялян. Дык вось, паводле сямейнай легенды, ён некалькі дзён пражыў у Васілевічах у майго прадзеда. А пасля вайны, калі аднаўлялі Мінск, майму прадзеду Уладзіміру, Сяргей Восіпавіч нават прапаноўваў пераехаць у новы дом. Але мая прабабуля Сонька адмовілася, палічыўшы, што як гэта можна пазбавіцца ад сваёй зямлі, а яшчэ жыць у нейкім муравейніку, дзе нават пад плот нельга схадзіць, ну і кароўку не выпасці. Вось такія былі погляды у маёй сям'і. Пасля, дарэчы, ад зямлі маю сям'ю пазбавілі, у тым ліку пры ўдзеле Сяргея Восіпавіча Прытыцкага, але гэта ўжо іншая гісторыя. Дык вось пра Сяргея Восіпавіча Прытыцкага я ведаў з самага дзяцінства. І мне заўсёды было цікава, што ж гэта за постаць такая. І як ён прайшоў свой шлях ад простага вясковага хлопца з Падляшша, з вёскі Гаркавічы, з праваслаўнай сям'і да аднаго з кіраўнікоў беларускай савецкай наменклатуры. Шлях яго, дарэчы, быў нелёгкім. Сяргей Восіпавіч Прытыцкі перш за ўсё запомніўся сваім кінематаграфічным учынкам, занатаваным у такім савецкім фільме, як «Чырвонае лісце», што пабачыў свет яшчэ пры яго жыцці ў 1958 годзе. У гэтым фільме распавядаецца гісторыя Андрэя Мяцельскага, прататыпам для якога выступіў Сяргей Восіпавіч, які здзяйсняе замах на правакатара, які дае паказанні супраць дзеячоў беларускага нацыянальна-вызвольнага руху. Гэты сюжэт быў шырока вядомы не толькі ў заходняй Беларусі, не толькі ў БССР, а далёка за межамі нават Савецкага Саюза. І ў свой час гэта ўратавала жыццё Сяргея Восіпавіча, які быў тройчы асуджаны да 15 гадоў і двойчы да смяротнага пакарання праз павешанне. Але ён выжыў, уцёк з турмы і нават удзельнічаў у працэсе далучэння заходняй Беларусі да БССР, а пасля ў разгортванні партызанскага руху на тэрыторыі Беларусі, у стварэнні партызанскіх атрадаў на тэрыторыі Польшчы, далейшым у правядзенні калектывізацыі заходняй Беларусі. Нават пасля вайны ледзь не патрапіў пад рэпрэсіі, дзякуючы Цанаве, як у свой час яго брат Аляксандр, але зноў вярнуўся да кіраўніцтва савецкай Беларусі пасля смерці Сталіна і заўчасна сышоў у 1971 годзе. Яго атруціла куля, што засталася ў ім падчас выкананага замаха на правакатара. Ды хто такі Сяргей Восіпавіч Прытыцкі? Ён нарадзіўся 1 лютага 1913 года паводле новага стылю вёсцы Гаркавічы Сакольскага павета Градзенскай губерні. Сёння гэта тэрыторыя Польшчы. У Гаркавічах нават у 1972 годзе была адкрыта сядзіба, прысвечаная Сяргею Восіпавічу Прытыцкаму. Сёння яна ў занядбаным стане. І улады Беларусі, якія намагаюцца папулярызаваць гэты вобраз у сённяшняй Беларусі, маглі б, канешне, пасадзейнічаць таму, што гэтая сядзіба была б адноўленая. 1 лютага 1913 года у сям'і жыхароў Гаркавічаў Восіпа і Наталі нарадзіўся сын, якога назвалі ў гонар препадобнага Сергія Радонежскага. З пачаткам Першай сусветнай вайны сям'я вымушана была выправіцца ў бежанства, як і больш мільёна беларусаў. Прытыцкія спыніліся ў Пензенскай губерніі, дзе Восіп уладкаваўся ахоўнікам у школе, а
Наталья працавала на фабрыцы Марозова. Тут у Пензенскай губерніі памерлі 2 з 8 іх дзяцей. Яшчэ 2 старэйшых, сярод якіх сын Аляксандр, паступілі ў камсамол пасля кастрычніцкага перавароту і з'яўлення савецкай Расіі. Але ў сувязі з голадам, які пачаўся, сям'я вырашыла вярнуцца на радзіму у Гаркавічы. Тым больш скончылася якраз савецка-польская вайна. І тэрыторыя Беларусі была падзеленая на 2 часткі, у выніку чаго заходняя Беларусь апынулася па польскі бок. Сям'я вяртаецца і пачынае аднаўляць жыццё. Але беднасць пануе паўсюль. Беднасць выдатная ўмова для радыкалізацыі насельніцтва. Тым больш у польскай дзяржаве панавалі складаныя міжэтнічныя адносіны, і на гэтай хвалі такія дзеячы, як Павел Волошин, які жыў у Гаркавічах, пачынае ствараць беларускую сялянска-работніцкую грамаду. Да яе далучаецца старэйшы сын у сям'і Прытыцкіх Аляксандр. І менавіта на Аляксандра паглядаў малодшы Сяргей. Аляксандр становіцца актыўным дзеячом створанай у 1923 годзе камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, якая з'яўлялася аўтаномнай часткаю ў межах камуністычнай партыі Польшчы. Аляксандр дзейнічае рознымі шляхамі, актыўны падпольшчык, даходзіць да таго, што у сям'ю Прытыцкіх, у дом Прытыцкіх урываецца паліцыя і моцна збівае бацькоў Наталлю і Восіпа. Наталля пасля некалькі месяцаў аднаўляецца. Такія абставіны не маглі не ўздзейнічаць на малога Сяргея, які ўжо з 14 гадоў вымушаны быў батрачыць, а з 17 уладкаваўся пільшчыкам лесу. Цяжкая праца. Паступова ён пачынае атрымоўваць заданні па лініі камуністычнай партыі Заходняй Беларусі ад свайго брата Аляксандра. Далейшым уступае камсамол КПЗБ, а з 1932 года далучаецца і да камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Ён удзельнічае ў арганізацыі стачак лясных рабочых. Працу гэтую цяжкую ён выдатна ведаў і таму актыўна ездзіць спачатку па Падляшшы, далейшым перакідваецца на працу ў Слонімскі павет. У 1933 годзе яго накіроўваюць з заданнем у Азёры. Сустрэцца з адным з актывістаў, які выйшаў на свабоду пасля 8 гадоў зняволення. 9 чэрвеня 1933 года Сяргей Прытыцкі прыбывае ў Азёры да актывіста Аляксандра Кішкеля. І нехта данёс пра гэта паліцыі. Паліцыя ўрываецца ў хату Кішкеля, хапае Сяргея Прытыцкага і тут жа моцна збівае. Пра тое, наколькі выглядаў Прытыцкі пасля гэтых пабояў, сведчаць фотаздымкі, якія захаваліся да сённяшняга часу. Сяргей трапляе за краты ў гарадзенскую турму, але ў кастрычніку 1933 года выходзіць на волю і ў маі 1934 года пераходзіць мяжу з БССР і накіроўваецца ў Менск, у створаную для такіх, як ён, актывістаў Заходняй Беларусі, партыйную школу. Чаму яго вучылі ў гэтай партыйнай школе? Працы з насельніцтвам, а таксама фактычна падрыхтоўцы умоў для будучага далучэння Заходняй Беларусі да БССР, у якую такія актывісты, як Сяргей Прытыцкі, верылі. Пасля партыйнай школы у 1935 годзе Сяргей Прытыцкі накіроўваецца ў адваротным накірунку і пераходзіць мяжу, але на месцы яўкі з ім ніхто не выйшаў на сувязь. У гэты час дэфенсіва актыўна граміць падпольныя структуры. Што адбываецца? З'яўляецца разуменне, што ў арганізацыі ёсць крот. Нехта здае актывістаў. І увага падае на Якова Стральчука, селяніна з Бельшчыны, былога вайскоўца, якому прапануюць, так як і Сяргей Прытыцкі, выправіцца ў Мінск у партыйную школу, але ён адмаўляецца. І пасля з'яўляецца сведкаю на судах над беларускімі дзеячамі. Напрыклад,
Пры спробе замаху на яго ў Берасце былі арыштаваны 15 чалавек. Што рабіць? Арганізацыя развальваецца. У такіх абставінах з'яўляецца думка паспрабаваць здзейсніць забойства Стральчука. Арганізацыяй гэтага замаху заняўся Мікалай Дворнікаў, першы сакратар камсамолу КПЗБ. Да падрыхтоўкі замаху далучаецца і Сяргей Прытыцкі. Месцам выбіраюць Вільню, дзе ў студзені 1936 года пачаўся суд над 17 актывістамі камуністычнага падполля. Сярод іх студэнты і выкладчыкі Віленскага універсітэта. Менавіта супраць іх дае паказанні Якаў Стральчук, які, як высветлілася, даўно супрацоўнічае з польскай дэфензівай і нават ладзіў акцыі адмыслова для таго, каб перакласці увагу сябе, стварыць вобраз актывіста, а пасля, патрапіўшы да ўразлівай інфармацыі, актыўна здаваць тых, хто ў гэтыя камуністычныя ячэйкі уваходзіў. І вось у студзені 1936 года у Вільні адбываецца адзін з такіх судоў. Прытыцкі вучыцца страляць. Але пісталет, які ён мае, вельмі дрэнны, недакладны. Таму знаходзяць яшчэ адзін. І так з'яўляецца вобраз в далейшым стралка па-македонскі з 2 пісталетаў Сяргея Прытыцкага. Ён збіраецца здзейсніць замах 25 студзеня 1936 года, але не змог патрапіць у суд. Па жыццёва простай прычыне. Праспаў. Магчыма, спрабавалі ўмяшацца нейкія вышэйшыя сілы, але Сергей Осіпович не адмаўляецца ад сваёй задумы. Напярэдадні замаху Сергей Прытыцкі некалькі дзён не есць. Адмыслова для таго, каб захаваць хоць драбнюткі шанец на магчымае выратаванне ў выпадку цяжкага ранення. Або, каб у выпадку нават смяротнага ранення смерць надышла лягчэй. Сергей Прытыцкі падрыхтаваўся да гэтага і на ўсялякі выпадак яго дубляваў Мікалай Дворнік. 27 студзеня 1936 года пачынаецца судовае паседжанне, падчас якога Якаў Стральчук дае паказанні. І ў момант, калі ён распачынае распавядаць пра дзейнасць камуністаў у Вільні, з залі суда падымаецца Прытыцкі, падрываецца да Стральчука і амаль зблізу страляе ў яго 4 разы. Адна куля трапляе ў бок, другая ў спіну, трэця ў галаву і яшчэ 4, як высветлілася, што 2 кулі прыйшлі ў бронекамізэльку, якая мелася на Стральчуку. У далейшым польскія ўлады распаўсюдзілі чуткі пра смерць Стральчука, але насамрэч ён выжыў. Яго ўратавалі. Ён працягнуў супрацу з дэфензівай, а ў час Другой сусветнай вайны працаваў на нямецкае СД у Менску. Удзельнічаў у выкрыцці менскіх падпольшчыкаў, а пасля вайны кудысьці знік. Вось такая постаць Якава Стральчука. Сам жа Сергей Прытыцкі пасля гэтай страляніны кінуўся да дзвярэй залі і здолеў нават амаль пакінуць суд. Але паліцэйскія своечасова спахапіліся і пачалі страляць у яго в той час, калі ён бег сярод натоўпу гэтых людзей, што кінуліся разам з ім да ўцёкаў. Прытыцкага паранілі 4 разы. І видите, 4 разы ён быў паранены. Яго пачалі выносіць да хуткай, калі ён яшчэ у натоўп кінуў: «Жыве польская пралетарская рэвалюцыя». Звярніце ўвагу, вось якія думкі віравалі ў галаве гэтага 23-гадовага маладзёна. Прытыцкага даставілі ў шпіталь Святога Якова, дзе 10 дзён за яго жыццё змагаліся дактары. У выніку яго ўратавалі. Ён выжыў. Яго даставілі ўжо ў шпіталь у турме ў Лукішках, і ў далейшым на яго пачаўся ціск. Пакуль дактары змагаліся за жыццё Сергея Прытыцкага, яго імя стала сусветна вядомым. Усё дзякуючы артыкулу ў газеце «Слова» «Стрэлы ў судовай зале», які пабачыў свет 28 студзеня 1936 года, фактычна на наступны дзень пасля замаху, і быў перадрукаваны і ў ЗША, і ў Вялікай Брытаніі, і ў Аргентыне,
І толькі пра гэта не паведамілі ў Савецкім Саюзе. Праўда, нічога не напісала пра ўчынак Сергея Прытыцкага. Нягледзячы на тое, што ў газеце «Слова» Сергею Прытыцкаму пісалі такія словы, як «Няхай жыве пралетарская рэвалюцыя, няхай жывуць саветы». І аўтар падрабязна апісаў абставіны, якія прывялі да гэтага учынку. Фактычна выступіў на баку Сергея Прытыцкага, паказаўшы, што ён, быццам бы, страляў у правакатара. На чым баку былі думкі людзей. І пакуль Сергея Восіпавіча ратавалі для таго, каб у далейшым правесці паказальны працэс, на тэрыторыі той жа заходняй Беларусі ўжо пачынаюцца бурленні ў яго падтрымку. Пакуль яго рыхтавалі да паказальнага судовага працэсу, 1 мая 1936 года у Вільні прайшла 10-тысячная дэманстрацыя з заклікамі вызвалення Сергея Прытыцкага. І ён пра гэта даведваецца. Гэта вельмі моцна падтрымала яго ў цяжкую хвіліну. 29 мая 1936 года пачынаецца паказальны працэс над Прытыцкім, дзе яго абараняюць два вельмі вядомыя адвакаты – Тэадор Дурач і Леанід Берэнсон, якія выбудоўваюць лінію абароны вакол таго, што Сергей Прытыцкі здзейсніў акт асабістай помсты правакатару, які спрычыніўся да фактычна разбурэння жыцця яго сяброў. Адвакаты не сталі выбудоўваць лінію і намагацца паказаць, што Прытыцкі ніякі не камуніст, хоць у Польшчы за гэта можна было атрымаць 15 гадоў зняволення, што, дарэчы, Прытыцкі ўрэшце і атрымаў. І ўсё будавалася менавіта вось на гэтым такім акце адчайнага супраціву, вось гэтым несправядлівасці, выступленню за праўду, в абарону сваіх родных, сваіх сяброў. Той момант, як пракурор намагаўся выставіць і прадставіць Якава Стральчука як такога жаўнера за інтарэсы польскай дзяржавы. Вынік. 20 чэрвеня 1936 года Сергей Прытыцкі быў фактычна тройчы асуджаны. На 15 гадоў зняволення за прыналежнасць да камуністычнай партыі, да смяротнага пакарання праз павешання за замах на Якава Стральчука і яшчэ да смяротнага пакарання за замах на паліцыю. Адвакаты падаюць апеляцыю. Пачынаюцца выступленні, якія ахопліваюць не толькі заходнюю Беларусь, але адбываюцца ў Нью-Йорку, Лондоне, Буэнас-Айрэсе, Парыжы, Вільні, Варшаве. І нават на гэты раз гэтыя працэсы пераходзяць і ў БССР. Дарэчы, у дзень, калі здзейсніў замах Сергей Прытыцкі, 27 студзеня, па Вільні вывесілі дзесяткі чырвоных сцягоў з чорнымі стужкамі, быццам быў памяць пра Сергея Прытыцкага. На гэты раз у адносінах яго пачалася актыўная кампанія. Яго адвакаты падаюць апеляцыю. І ў выніку ім удалося даказаць, што Сергей Прытыцкі не страляў паліцыю. Хоць меў такую магчымасць, паколькі у яго было ажно 16 патронаў у двух пісталетах. Але ён выстраліў 6 разоў. 4 трапілі у Якава Стральчука. Было пытанне яшчэ наконт 2 куляў, якія быццам бы былі скіраваны ў аднаго з паліцэйскіх. Але, як распавялі сведкі, ніякай перастрэлкі з паліцыяй насамрэч не было. І гэта вельмі дапамагло у змяненні прысуда. Яшчэ больш дапамагло тое, што Якаў Стральчук насамрэч не памёр. Ён выжыў. Такім чынам, у лютым 1937 года пад уздзеяннем грамадскасці, таксама міжнародная сітуацыя, якая ў той час разгортвалася, польскія ўлады вырашылі змяніць пакаранне Сергею Прытыцкаму з смяротнага на пажыццёвае у катарзе. І такім чынам не дапусціць ператварэння постаці Прытыцкага у такі моцны ідэалагічны вобраз пакутніка. Няхай яго жыццё, няхай жыве, а там пра яго все забудуцца. На гэта быў разлік. Але гісторыя паказала, што ўсё магчыма.
У выніку чалавек, які быў двойчы асуджаны да смяротнага пакарання, праседзеў фактычна ўсяго толькі 3 гады. Паведаміць пра прысуд да Прытыцкага рушылі наглядчык турмы, ахоўнікі і ксёндз. Але Прытыцкі яшчэ не ведае, што яму збіраюцца паведаміць пра катаргу. І ён лічыць, што да яго ідуць, каб забраць яго на выкананне смяротнага пакарання. І калі да яго ў камеру заходзяць турэмныя прадстаўнікі, Сергей Осіпавіч не маўчыць. Ён пачынае спяваць «Інтэрнацыянал» ва ўсё горла. Гэтую песню падхопліваюць, лукіш как гучаць гэтыя сон галасоў. І ў гэты момант па турме пачынаюць бегаць наглядчыкі і крычаць: «Не смяротнае пакаранне, не смяротнае, пажыццёвае». Так, Сергею Прытыцкаму было зменена смяротнае пакаранне на пажыццёвае, і ён павінен проста памерці ў турме. Але гісторыя унесла свае змены. 1 верасня 1939 года пачынаецца Другая сусветная вайна. Вермахт наступае на Польшу. Сергей Прытыцкі ў гэты час у турме ў Равічы на мяжы з Нямецчынай. І калі турэмныя ўлады збеглі, ён разам з іншымі зняволенымі уцякае з турмы і накіроўваецца куды? Накіроўваецца ў Варшаву, каб бараніць сталіцу Польшы ад немцаў. Але не здолеў прабрацца ў горад, таму што ён ужо быў узяты ў кола нямецкімі войскамі. Тады Сергей Прытыцкі вяртаецца ў Гаркавічы, а ў гэты час Чырвоная армія пераходзіць мяжу і рушыць на тэрыторыі заходняй Беларусі і заходняй Украіны. А затым для далучэння гэтых тэрыторый, для аргументавання іх уваходжання ў далейшы склад СССР пачынаецца арганізоўвацца народны сход у Беластоку, на які ў якасці дэпутата трапляе і Сергей Прытыцкі. І ён там становіцца адным з герояў, таму што яго імя ведаюць усе. Ён змагар, арэол пакутніка вакол яго. Фактычна з ім звязваецца сама ідэя таго, што ўсё магчыма. Чалавек, які быў на мяжы жыцця і смерці, прайшоў і пабачыў усё, што адбываецца ў заходняй Беларусі, усе гэтыя пакуты свайго народа, цяпер становіцца адным з тых, хто яго прадстаўляе, і верыць у тое, што яго справа змагання за праўду верная. 28 кастрычніка 1939 года Прытыцкі пад воплескі людзей выступае у Беластоку. А ў далейшым едзе ў Маскву, дзе 2 лістапада на пазачарговай сесіі Вярхоўнага Савета СССР прамаўляе і заклікае да далучэння заходняй Беларусі да БССР. 20 годов, 20 темных годов народы Заходней Беларуси были оторваны от своих одинокровных братов, от счастливого народу Белорусской Советской Социалистической Республики. 3 лістапада фотаздымак, выкананы падчас яго выступлення у Маскве, з'яўляецца нарэшце ў газеце «Праўда» праз 3 гады пасля таго, што ён зрабіў у Вільні замахам на Стральчука, увекавечыўшы сваё імя для беларускай гісторыі. Але уявіце разварот. Сергей Прытыцкі, ахінуты арэолам героя, у гэты час бачыць, як знікаюць яго іншыя сябры па КПЗБ. І вымушаны нават прымяніць сваё імя, каб выратаваць роднага брата Александра, які трапіў пад рэпрэсіі. Актыўны дзяяч КПЗБ, як той жа, напрыклад, Павел Волошин. Павел Волошин, арганізатар БСРГ, КПЗБ, якога абмянялі ў 1932 годзе у СССР, ён быў расстраляны ў 1937 годзе ў выніку сталінскіх рэпрэсіяў. Але Сергей Прытыцкі намагаецца на гэта не звяртаць увагу. Яны будуюць новую светлую будучыню. І ён становіцца адным з кіраўніком далучанай да БССР Беласточчыны. Аднак час радасці
быў недоўгім. 22 чэрвеня 1941 года Нямецчына пачынае вайну з Савецкім Саюзам. І ў гэтых умовах Сергей Прытыцкі накіроўваецца ў Магілёў, дзе ўдзельнічае ў арганізацыі умацаванняў вакол горада. У далейшым накіроўваецца ў Гомель, дзе ўдзельнічае ў стварэнні апалчэння. А пасля накіроўваецца ў Маскву, дзе ўдзельнічае ў стварэнні беларускага штаба партызанскага руху. Але ён не на першых ролях. На першых ролях прадстаўнікі Масквы. Беларусы трошкі там, ззаду. Ён адзін з намеснікаў. А вось у 1944 годзе яму давяраюць кіраваць польскім штабам партызанскага руху і стварэннем атрадаў на тэрыторыі Польшчы, куды ўжо пасля аперацыі «Баграцыён» па вызваленню Беларусі пачынаюць уваходзіць і часткі Чырвонай арміі. Пасля вайны Сергей Прытыцкі адзін з кіраўнікоў на Гарадзеншчыне. Актыўна займаецца стварэннем калгасаў, якія фактычна праваліліся на тэрыторыі заходняй Беларусі. І актывісты, якія падначаленыя Сергею Прытыцкаму, на месцах перагінаюць палку, каб фактычна загнаць встрэць насельніцтва ў гэтыя самыя калгасы. У выніку нават узнікае канфлікт паміж Прытыцкім і Цанаваю, кіраўніком дзяржбяспекі на тэрыторыі Беларусі. Даходзіць да таго, што Цанава фабрыкуе справу супраць Прытыцкага, у якой называе Сергея Прытыцкага фактычна польскім шпіёнам. Чалавека, які быў асуджаны да смяротнага пакарання, які павінен быў згніць за кратамі. Чалавека-легенду, і в выніку яго абарону заступіўся Іосіф Сталін. Але, уявіце, гэта не дапамагло ўратаваць кар'еру Прытыцкага. Ён быў адхінуты ад улады і працягваў жыць у горадні. Вяртанне Сергея Прытыцкага ў номенклатурны пул адбылося ўжо пасля смерці Сталіна. Ён узначальвае то гарадзенскі абкам, то баранавіцкі, нарэшце мінскі. У 1958 годзе яго імя зноў ускалыхнула Беларусь, таму што выйшаў фільм «Чырвонае лісце». Гэта пра той трагічны эпізод яго жыцця, які здарыўся 27 студзеня 1936 года. Ролю Прытыцкага, які ў фільме называецца Андрэем Мяцельскім, выканаў латвійскі актор Эдуард Паулс. Фільм атрымаў шырокую вядомасць. На Прытыцкага зноў звярнулі ўвагу. Пра яго зноў загаварылі, і нарэшце 22 студзеня 1968 года ён становіцца старшынёю Верхоўнага Савета БССР і намеснікам Верхоўнага Савета Саюза Савецкіх Сацыялістычных Республик. Захавалось яго выступленне. Товарищи депутаты, разрешите заверить вас, что я приложу все усилия для того, чтобы с честью оправдать доверенный мне участок работы, чтобы оправдать доверие партии и ваше, товарищи депутаты. Большое еще раз вам спасибо. Сергей Прытыцкі мог пражыць значна большае жыццё, чым гэта было яму адведзена ў выніку цяжкага ранення у Вільні ў 1936 годзе. Напрыклад, яго дзед Рыгор памёр 105 гадоў проста ў полі. Бацька пражыў 85 гадоў. Доўга жыла яго сястра Ірыяда, дарэчы, першы жанчына-дэкан беларускага дзяржаўнага універсітэта і гісторык. Яна напісала некалькі кніг пра свайго брата, дзякуючы чаму мы ведаем такія падрабязнасці, пра якія я вам сёння распавёў. Як ставіцца да Сергея Прытыцкага, гэта вырашаць кожнаму з вас. Але я асабіста не магу адмяніць таго факту, як у маёй сям'і успрымалі яго. Для маіх родных гэта быў адназначна герой. Сімвал таго, як просты вясковы беларускі хлопец можа выбіцца ў людзі. І як ён гатовы да канца змагацца за праўду, у якую верыў. А хто Сергей Осіпавіч Прытыцкі для вас?
Пишите ў каментарах.